Арыгінальныя нотныя старонкі Олега Елисеенкова можна пабачыць у музеі гісторыі тэатральнай і музычнай культуры. На іх напісана музыка да такіх песень, як «Дзень вызвалення», «Бярозка», «Яе вочы». Наведвальнікі ўбачаць на экспазіцыі самыя розныя фотаздымкі творцы, сярод якіх маэстра на сцэне падчас выступлення або фота з жонкай часоў маладосці. Беларускі саюз кампазітараў перадаў нам на часовае захоўванне нотныя рукапісы, арыгіналы. Мы і змаглі стварыць гэтую выстаўку. Такім вельмі ценным і важным экспанатам будзе з'яўляцца дыск з запісам музыкі і песен сяброў беларускага нашага ансамбля пад кіраўніцтвам Анатолія Ярмоленка. Олег Елисеенков працаваў на кафедры эстраднай музыкі ва універсітэце культуры і мастацтваў. Зараз у яго кабінеце як ніколі пуста і сумна. Студэнты Олега Миколаевича па класе камп'ютарнай аранжыроўкі з цеплынёй успамінаюць свайго выкладчыка. Ну, вот я ему приносил не до конца, наверное, готовый проект, где, ну, вот я говорил, мне не хватает идей, там, Олег Николаевич, подскажите что-нибудь. Он, ну, возможно, давал какие-то идеи, отправлял меня, я гулял и, ну, мог что-то снова вовремя не принести. В этом случае он, ну, для большей мотивации водил меня в буфет, пару раз угощал и говорил, ну, вот нужно мотивировать студентов, вот, как бы еда для студента, чем не мотивация. Некалі Олег Елисеенков сказаў, што важна заўсёды займацца любімай справай, выбіраць яе не па меркантыльных, а душэўных перакананнях. Тады ўсё атрымаецца, стане блізкім шлях да Эвересту, а поспех прыцягне нібы магнітам. Гледзячы на яго творчы і жыццёвы шлях, прадстаўлены на выставе ва універсітэце культуры і мастацтваў, можна сказаць, што сам кампазітар не здрадзіў сказаным словам і сабе.